Змінілася то, што вельмі шмат зараз інтэрв'ю, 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 інтэрв'ю. І так от рыхтуешся, што ты павінен размаўляць. От піджак уже вы мне сказалі апрануць. Ну як ты мяняешся з гонку нейкім таким становішся. Александр Григорович, а не Алесем Таболічем. На Белсаце выбары пра контра, праграма, у якой мы знаёмім вас з тымі, хто ўключыўся ў прэзідэнцкую гонку. Сёння ў студыі Алесь Таболіч, а працуем мы, Віталь Цыганкоў і Святлана Калінкіна. Добры дзень. Добры дзень. Алесь, у серыі гэтых перадачаў многія патэнцыйныя кандыдаты ў прэзідэнты шмат казалі пра сваю матывацыю, пра свае палітычныя аргументы, чаму яны ідуць на гэтую выбарчую кампанію. Але першы аргумент, які прагучаў ад вас, ён быў даволі забаўным: «Мене завуць Александр Григорович». Акрамя гэтага, у вас ёсць нейкія матывы для вступлення в гэтую палітычную кампанію? Ну, зразумела, што Александр Григорович гэта, можна так сказаць, такое моцнае імя па бацьку. Дарэчы, таксама як і Ермошына адрэагавала на мяне там: «Ой, Александр Григорович». Так, што, так імя такое. Дык вось, а рэальна, ну, хочацца зразумець і падаць такую ідэю, што не толькі імя па бацьку спалучаецца ва мне як кандыдата ў кандыдаты. Гэта галоўнае, гэта альтэрнатыва. Гэта тое, што ніхто яшчэ не агучваў з усіх кандыдатаў у кандыдаты. Гэта нейкае новае стаўленне да беларускага грамадства, да Беларусі самой, і новы нейкі ўплыў у грамадскасці праз якраз такі культуру. Чаму культуру? Таму што эканоміка, палітыка, бізнес, усё гэта зразумела, гэта павінна быць. Але праз нейкую нацыянальную ідэю гэтага нічога не адбудзецца. Таму што дзяржаўнасць ствараецца на нейкіх нацыянальных прыярытэтах. Гэта, ну, мой погляд на такую падзею. Як бы не ставіцца да вашай кандыдатуры, але вот на сёння выходзіць, што вы ці не адзіны чалавек, які якраз сярод патэнцыйных кандыдатаў здымае гэтае пытанне, нацыянальнае пытанне культуры. І гэта, можа, першыя выбары, калі ўсе асноўныя кандыдаты проста пакідаюць это ў баку, а не кажуць там пра палітыку і эканоміку, а вось культуры, мовы, скажам, нацыянальнай ідэнтычнасці ў іх проста няма. Наконт нацыянальнай ідэі. Нацыянальнай ідэі, на жаль, на дадзены момант у Беларусі няма. Чаму? Таму што ў нас вельмі яна разнашорстная, вельмі многаканфесіянальная, так, і яна вельмі розная па палітычным нейкім момантам. І сказаць тое, што ў нас нацыянальная ідэя існуе ў Беларусі, у прынцыпе, гэта, ну, нельга казаць. Таму што мы ўсе, ну, тое, што я заўважаю, я вельмі шмат лікімі людзьмі размаўляю, тусуюсь і з нефармалами, фармалами, і той же тату салону лисицы приходять не тільки до мене там брови робить потенційно, як кажуть, простої люди. Там і з міністерства приходять. І навіть ще я можу сказати, приходила сестра Ермошина і робив брови. Так ось, різні погляди політичні є. І каб зробити Білорусь моцною якраз таки і гарманічнай у сусвеце, як і з Європы, так і з Росіі, з Україні, з Літвою, Прибалтикай, треба нейкий новий шлях. Ось. Тому що усі глядять: «Ой, а може там у Росії лепш, там на Росію глядять, поїхати там попрацювати. Ой, як у Європі добре, треба, може бути, так само з'їхати». Всі люди думають, як відсюди з'їхати, що це нове життя зробити. А ось тут, менавіта, у Білорусі, ніяк по-іншому падыход зрабіць і ўсё ж такі зрабіць моцную дзяржаву. Ось, у мяне прыкладаў шмат дзяржаў, той же Швейцария. Там 4 мовы. І яны жывуць, але яны моцная дзяржава з моцнай, можна сказаць, эканомікай. І ніхто нікаго не цураецца. Тая же Англія, шатландцы, ірландцы. Гэта ж таксама народнасці. Але яны таксама вельмі моцныя.
Вы кажаце пра нейкі свой шлях, вы зараз спрабуеце стаць кандыдатам у прэзідэнты, напэўна, вы нейкі свой шлях гэты прапануеце, ўжо яго знайшлі, бо казаць пра тое, што беларуская мова патрэбна, ідэнтычнасць беларусам патрэбна. Я не кажу толькі што пра беларускую мову, я ж кажу пра іншы шлях развіцця беларускай культуры. Калі ласка, тады культура... больш падрабязна менавіта пра гэта. Добра, наконт таго, што вы думаеце, што я толькі там заўсёды карыстаюся беларускай мовай, я размаўляю на беларускай мове з тымі, з кім я стасуюся. У прынцыпе, у асноўным так яна атрымліваецца, што па-беларуску размаўляю. А так у жыцці, я ж савецкай таксама эпохі, я з 79-го года нараджэння вучыўся і ў Магілёве, жыў у Рагачёве, нарадзіўся ў Жыткавічах, пасля ў Менск пераехаў. І вельмі, вельмі шмат падзей адбывалася па жыцці. І так вот адназначна сказаць, што я карыстаюся толькі беларускай мовай, гэта, канешне, у нас ніхто. У прынцыпе, усе размаўляюць па-руску і па-беларуску. І гэта нармалёва. Нельга так казаць, што дзве мовы гэта дрэнна. Але ёсць такая заўвага наконт таго, што ў нас, на жаль, наша ўлада не выкарыстоўвае мову як нацыянальны прыярытэт, як у нейкіх там навучальных установах, і ў нас вузаў няма, я так разумею, што з мовай навучання. Фактычна, чыста просто юрыдычна, яна мае статус дзяржаўнай мовы, але не выкарыстоўваецца як дзяржаўная. Ні ў дакументах, нават законы не прымаюцца на дзяржаўнай мове. Тут можна пералічваць, што заўгодна. На жаль, так атрымліваецца. Я, дарэчы, хацеў бы яшчэ адну рэч сказаць. Вось калі мы вылучаліся, я прыйшоў да ярмошнай ЦВК і ўбачыў такую тэндэнцыю, што там і нашы бізнэсоўцы, і айцішнікі, і апазіцыя, яна мову не выкарыстоўвала. Ось з тых кандыдатаў у прэзідэнты, так, яны мовы. Я адзіны чалавек, які адказаў на мове і падзякаваў, што вылучаюся. Вы сказалі ў пачатку нашай размовы шырэй пра альтэрнатыву. Вот мы не будзем канцэнтравацца на моўнай пытанні. Вы кажаце пра нейкую глыбінную духоўную стратэгічную альтэрнатыву, якую вы хочаце прадставляць. Стратэгія адзіная. Каб мы не цураліся называцца беларусамі. Стратэгія сама па сабе, яна ў тым, што ў нас вельмі клёвы народ. Мне вельмі падабаюцца беларусы, таму што яны, у прынцыпе, вельмі памяркоўны, клёвы, таму што ў іх заўсёды была барацьба, вось хадзілі там захад, войны, гэта. Людзі такія самі па сабе шчырыя, але вельмі запужаныя, што яны ёсць беларусы. А галоўнае, каб Беларусь яна гучала моцна. Вось тыя ж самыя, напрыклад, з культуры, татуіроўкі, які я прапагандую, да? Традыцыйныя, арнаментальныя татуіроўкі. Ось была такая дзіўная рэч, калі я паехаў у адпачынак у Турцыю і бачу, з татуіроўкай таксама нацыянальнай, беларускай. Дзе я кажу, ты беларус, а ён кажа, а ты таболіч? Ось. І ў чым гэта? Тое, што ўжо ёсць нейкая такая адметнасць. Вот это вот нацыянальныя рысы, якія прасоўваюцца праз нашы нейкія культурныя падзеі. І хто з іншых прэтэндэнтаў, нават Лукашэнка, гэтага не адмаўляе. Але вы сказалі, што вырашылі ісці ў прэзідэнцкую гонку менавіта таму, што тым прэтэндэнтам нечага не хапае, у вас ёсць свой погляд. Мой погляд, я ж кажу, я прасоўваю перш-найперш, это культуру. Культуру, якую забыліся, што ў нас яна ёсць. У нас ўсё, што заўгодна ёсць з культуры. І расійскай культуры шмат, і тэлебачанне якое. І больш я скажу, што чамусьці глядзяць тыя ж самыя СМІ, і ў тым ліку і Белсат. Прабачце, я не буду так цурацца гэтага. Глядзяць на комікаў з Расіі ці там на перадачы, як яго там Камеди Клаб, хто там. Гэта бачна проста. А вось знайсці свой шлях развіцця, гэта складана, правільна? І я за тое, што, напрыклад, каб былі тэлебачанні не толькі расійскае, і польскае, і украінскае,
И как мы все ж таки стосунки имели с усими, и прибалтами, и теми же самыми. То есть это все повинно быть, мы повинны все брать со своих соседей, быть сябрами, и так само отдавать свою культуру им. Вот это главное. И как про туризм, про некие фестивали, движухи. Как сюда люди приезжали, у нас же, сдается, отчиненные межи, правильно? Ну, после пандемии, я так разумею, отчинились. Как тут была, я кажется, вся Европа, и Захад, и Усход, как приезжали и балдели, казали, вот у нас есть. Як вы почуваетесь у амплуа политика? Я думаю, что те, кто глядят сегодня нашу программу, ну, напевно, вас, может, и не познают. Ну, без голосов не познаюсь. Не, ну, вельми шмат людей и ведая меня, не сказал бы, что некая там, то я живу в некой прослойке. Не познают по поводинах, я вот с таким важным. А чому? У пиджаку. Пиджак я так час от часу, як кажется, опранаю. Разумеется, некоторые кажут, человек пришел в политику с гонку, як фрик некий, так? Але никто не задумывается, что я для культуры уже шмат шагу зарабил. Ты же самые фестивали, як Купальское коло, например, якому уже в этом году 13 год, так? И цифра 13. Фестиваль тату-фест у першыню так само. Это новые некие идеи. С новыми идеями я вырушуся по жыцці. И яны, мы рассказываем, что нового, так? А новое это то же самое, что про культуру. Поглядите, кольки зараз гэтых татуировок нарабіла людзей. Ну так, беларусы познаюць аднаго. Хаця б гэта, то, што яны набіваюць гэты арнаментальныя татуировкі. Прычым, як оно так пайшло ў свет. Я набіў з жонкай сабе татуировку, я ещё не жаніўся. А пасля да мяне прыйшла Шума, ведаеце такую, да, нашу спявачку. Ось, я ей зрабіў гэты орнаменты, и она сказала, о, трэба, может быть, это пропагандаваць, и в интернете она зрабіла шумоорнамент. И гэта распаўзілася по всём интернете, все пачалі гэта бачыць і рабіць. И так вот потиху-потиху уже сотни, а может тысячи людей зрабіла такие адметные татуировки. Я запыталася, як вы пачуваецеся сябе вось у ролі палітыка? Да я тогда додам, что вы как воспринимаете? Нечто изменилось? Я могу сказать, изменился то, что вот вельми шмат зараз интервью, и так вот рыхтуешься, что ты повин размовлять, вот пиджак уже вы мне сказали опрануть. Ну, как-то меняешься вот с гонку неким таким становишься, Александром Григорьевичем, а не Олесем Табулевичем. Тут есть певные такие кроки на изменение себе, как так. Есть выники голосования на некоторых популярных сайтах, где вы занимаете там другое, третье, четвертое, ну, скажем, довольно высокое место сярод тех людей, которые выбирают кандидаты, які им подобаются, ці за якого они нават хотели бы голосовать. Як вот вы до этого ставитесь? Да нормально. Чем тлумачите? А я вы, могу сказать, что я... В политике новый человек. Чому я... И одно из того, что мы еще не огучивали. Мне надокучили наши политики. Вот я просто гляжу от выборов до выборов, одни и те же персонажи, можно сказать, в политику идут. Вот. И на протягу уже политической карьеры, там, в парламенте, там, те депутатства, те же политические партии, и они с громадством не працуют. И людям надокучило то, что есть просто некий лидер, штосьці каже, кудысьці призывая, але з грамадства не працуе. А я кожны год раблю свои гэтые, можна так сказаць, фестывалі, перформансы, концерты, движуху. И я раблю. И поколение меняется, там сыходит, ну, молодь же новая з'являється. И они бачать, что штосьці робить человек. Я говорю, по учинкам глядять, а не просто по имя. Это еще, больше, может быть, я думаю, вы погодитесь больше ведомые дзеячы той же нашей культуры, альтернатив, скажем, Левон Вольский, ці Михалокі, они в политику вот таким способом покуль не пошли, они, может быть, что-то... Они могли бы пасти. Ну, вот. Але, например, до речі, классный так само момент. Я
з Мышкевичем размаўляла, бас-гітарыст Ляпіс 98, Алесь Мышкевич, так, я ему татушки, там, металіка, все, он такой заметал. И он сказал, я кажу, а чому Михалук, наприклад, не вылучился? Он каже, а он же анархист, и он супраць політичних дзеянняў. А Лявону Вольскому, я думаю, это, ну, в принципе, не потрібно. Он и так вядомы. Есть такая вядомая фраза. А чия была эта идея? Якая идея? Моя. Особисто ваша. Ну, а як еще? А як... Было такие, ведаете, ну, разважания на конт того, что ты ж Александр Горыч по паспорту, может, поспробуешь. А это был еще, ну, 30 год. Вот в эти выборы. Вот, я кажу, ай, что там. Ну, вот тогда такое было, развага там, где-то мы сидели, каву пили, пиво, я не памятаю, что. Вот, и люди так размуляли. А тут раптом мы так, я пост некий зробил, а я ж Александр Егорович, так само ж, чому не вылучиться. Мне написали, кажут, так иди. Там засталося два дни, забирая инициативную группу, и, ну, и вот так вот это мало. И вы так хутенько собрали 100 человек. Конечно. Кто у вашей инициативной группе? У меня... Есть люди ведомые? Ну, конечно, ведомые люди. Там музыки, мастаки, промоутеры, до речи. Віталь Супранович, вядомы прамоўтар беларускай тусоўкі. Віталь Зыблюк, былы галоўны рэдактар Еўрарады. Былы галоўны рэдактар Еўрарады. Музыкі, напрыклад, Годстаур, Леслі Найф, это ножык. Нейра Дзюбель, сестра Кулінковіча. Памідораў, вядомы спявак і діджэй, і я вот. Мне зараз пойдуть собирать подписи мы по уже, подъездах. Мы уже в подъездах ходят, до речи, вот мы ездили и там с Помидоровым собрали подписи с металличной тусовки, там как Крю называется, им привитание, до речи. Вот. И потиху-потиху так, ну, инициативная группа, конечно, больше такая альтернативная у нас. У нас там не все такие ведайся, у нас все так вот бах-бах-бах-бах-бах. Ну, собираем, пикеты робим. Паглядзім, як гэта ўсё вынік будзе ўсяго, але цікавасць да гэтых выбараў у людзей з'явілася. Вы паглядзіце, як моцна ўсё ў інтэрнэце кішыць выбарамі. На жаль, забыліся пра каранавірус. Гэта таксама такая моцная рэч, што ад яе не трэба адмаўляцца і ведаць, што сусветная такая праблема. Але людзі актыўныя сталі. І актыўна чуць. Ведаеце, ёсць такая фраза, вядомая з літаратуры, якая стала сусветнай такой, можна сказаць, вядомай нават, ну, афарызмам. Мы в адказнасці за тых, каго прыручылі. Маецца на ўвазе, што вось, ну, вот зараз пайшлі, вы павеселіліся, а людзі пачнуць пасля вашых інтэрв'ю вам, ну, неяк давяраць, верыць вашу альтэрнатыву, а тут выбары скончацца, всё, жарт скончыцца, і вы ж не пойдзеце далей палітыку. І як? Вы адчуваеце нейкую адказнасць за гэты крок, які вот вы зараз зрабілі? І думаю, што гэтыя выбары, ну, вы, па-першае, яшчэ яны ідуць, ось, там можа ўсё змяніцца, як кажуць, з гонку. Вы паглядзіце на таго ж украінскага палітыка Зеленскага, ось, таксама ёсць некія параўнанні са мной, але там стаяць палітычныя сілы і грошы вялікія. Але ён же быў акторам, ён не быў такім прафесійным палітыкам. Ну, нават Вакарчук яшчэ лепшы прыклад. Так сама. У краіне. Але, дарэчы, я хацела просто зняў ты ў мяне гэтае пытанне. Вось Вакарчук вельмі супер папулярны чалавек не толькі ва Украіне, а нават і ў Расіі. А у палітыцы ў яго не вельмі атрымалася. А у кого з украинской политической элиты что-то отрывалось? Хорошая реплика. Я могу сказать то, что у них вельми, вельми разный политический рух. У них вельми шмат партий. У нас, у тым-то и сенс, что чому таболіш Александр Егорович пошел. Потому что это, как тут и написал, крик души. Таму што хочацца, каб у нас ўсё ж такі было вось гэта выбары, у нас каб было парламент, каб мы маглі некія прапановы весці. Прыклад яшчэ адзін прыведу. Рабіў я бровы,
Гэтыя бровы, як яны ўплываюць на палітыку, аказваецца. Вельмі шмат перманента робіцца, ну, это адна з першых, это бровы чамусьці, пасля там вусны і ўже... Вы ўпэўнены, перш чым вы скажаце, што вашы пацыенты ці пацыенткі даюць, скажам так, дазволка, вы пра гэта расказывалі в эфіры. А я ж не кажу, хто менавіта. Тады добра. Вось, з Міністэрства культуры, я кажу, вось у мене пытанне. А чаму такія вядомыя асобы і гурты, як Троіца з Іваном Кірчуком, ці Старовольца з Сасноўскім, ну, не маюць звання ў Беларусі, хаця б там заслужаны, ведаеце, ці народны. Я кажу, а яны не нашы. Я кажу, а як это так? А яны ж самастойныя, яны ж не пры ДК нейкім, не пры філармоніі. Чаму яны павінны быць заслужаныя? Я кажу, так яны ж ездзяць у сусвеце, вядома, яны туряць у Амерыцы. Першы гурт за столькі год пасля песняроў, гурт Старовольца аб'ездзіл амаль што ўсю Амерыку з турам. Я кажу, гэта ж ужо падзея гістарычная, можна сказаць. Я кажу, ну і што? Так вось, не павінна быць так. Таму што там, на захадзе, на ўсходзе, іх ведаюць, любяць, збіраюць аншлагі. Так? Яны ўжо падтрымлены грамадствам, яны падтрымлены народам, яны падтрымлены моладзю. Яны павінны быць моцныя і паказальнымі, як кажуць, карткай Беларусі. А не некаторыя невядомыя гурты. Яна кажа, а ў нас у Смелевічах ёсць заслужаны калектыў. Я кажу, які? Буламуты, бурбулуты, я не ведаю. Я кажу, а што за гурт? Ну, яны в ДК, яны пару канцэртаў зрабілі на дзяржаўным узроўні, ім далі вот заслужаных. Я кажу, клас. А я тут 24 гады раблю канцэрты, спяваю песні, там. І так думаю, і не заслужаны. Так што трэба мяняць, ісці ў палітыку. Усім змагацца за свае, адстойваць штосьці. Так вось, пытанне было наконт, ці не сыдзіце вы з палітыкі. А я наадварот хачу пайсці і, можа быць, прапанаваць, не ведаю, хто будзе прэзідэнтам, але прапанаваць, каб дапамагаць дзяржаве, нашай дзяржаве, без розніцы, які прэзідэнт, прапанаваць і дапамагаць у нейкіх сваіх ідэях. Таму што ідэй, я кажу, у нас сядзяць гэтыя чыноўнікі, яны кажуць, у нас можа ідэя ёсць, але гэта наказуема, як ініцыятыва наказуема. А я ініцыятар. Вось такой спантанны, не пабаяўся, пайшоў. Хай будуць мне, можа, вініць хтосьці, хтосьці не вініць, але я раблю для нашай дзяржавы. І гэта галоўнае. З тых, хто сёння спрабуе стаць прэзідэнтам, вам зусім ніхто не падабаецца. Да каго вы тэарэтычна маглі далучыцца? Я не скажу, што мне яны не то, што не все не падабаюцца. Мне просто самае галоўнае, як яны кажуць пра Беларусь. Вось тое, што не хапае. Вот яны не кажуць, што там мова, там традыцыі, культура, паляпшэнне вось гэтага. Таму што я з праслойкі, можна сказаць, інтэлігенцыі, творчай, альтэрнатыўнай, не пытанне. Я альтэрнатыўны, ну, з ног да галавы, даже татуіроўкі магу паказаць. Так вось. Але гэта ж ўсё роўна такая творчая інтэлігенцыя, якая існуе ў Беларусі. І яны пра гэта нічога не сказалі. Яны не сказалі, як яны будуць это працаваць. Ну, можа, яшчэ скажуць, час праграмаў перадвыбачы. А чаму я пра гэта кажу, а яны не кажуць. Таму што я за Беларусь. Разумееце, памятаю, дзесьці быў лозунг, чы ты лозунг за Беларусь? Лукашэнкі, Александр Горбачоў. Алеся, у нашай праграме падышоў час да бліца. Гэта пяць такіх пытанняў, на якія вы дадзіце кароткія адказы, паколькі яны патрабуюць кароткія адказы, і ўсё гэта мы ўкладзімся, спадзяемся в адну хвілінку. І першае пытанне, каму б вы далі званне Героя Беларусі? Я бы Героя Беларусі даў чалавеку, які ўжо сышоў у тым годзе з жыцця, гэта Александр Кулінковіч. Чаму таксама магу пратлумачыць? Таму што ён быў заўсёды шчыры, ён заўсёды быў панк, ён заўсёды быў чалавекам. Маё другое пытанне будзе, чый Крым? Украінскі.
Бел-чырвона-белы ці чырвона-зялёны? Бела-чырвона-белы. Еўразвяз ці саюзная дзяржава? І тое, і другое. І апошняе пытанне бліца. Як вы думаеце, чым скончацца гэтыя выбары? Выбары? На жаль, я не магу зараз дасканала сказаць, таму што вельмі моцны выбарчы працэс ідзе, і вельмі шмат кандыдатаў, якія могуць мець гэтую пасаду. Вы глядзелі чарговую перадачу з серыі «Выбары пра контра». Госцем сённяшняй размовы быў Алесь Табовіч. Ведучыя Віталь Цыганкоў і Светлана Калінкіна. Заставайцеся з Белсатам.